народны строй не насілі ніколі без галаўнога ўбора. Вось у такім выглядзе дзяўчына магла з'явіцца, але вельмі рэдка, хаця б стужка павінна была быць ці ў касе, ці вось так праз голову. Заўжды галаўны ўбор быў такой важнай дэталлю, таму што гэта адзнака. Адзнака і статусу, і багацця сям'і, і месца, адкуль гэты вот сам чалавек. І асабліва адзнака таго, што замужам, не замужам, колькі дзетак, як будуць выглядаць дзяўчына, і потым жа жанчына, і ўжо бабуля ва ўзросце, гэта ўсё залежала ад галаўнога ўбора. Самы старажытны галаўны ўбор ўсё-такі намітка. І ёсць дзявочы галаўны ўбор, аналаг наміткі, ён называецца скіндачка. Вось так выглядала гэта скіндачка, гэта рэканструкцыя несапраўднай, на жаль, сапраўднай нам не дасталося ні адной. Хаця ёсць адна, можа быць, гэта скіндачка, а можа быць, усё-такі гэта рушнік. Вот тут дакладных звестак няма. Вось. І вот з гэтым галаўным уборам усё было вельмі проста. Запляталася каса і накладаўся ён вось так на лоб. Канешне, дзяўчына гэта рабіла сама заўжды. Вот. І ў залежнасці ад таго, які быў лоб высокі ў дзяўчыны ці не, апускалі ніжэй ці вышэй на лоб. Вось тут ззаду проста завязваецца, перакідваецца такім чынам, каб хвосцікі стварылі вузел. Мне здаецца, хораш. І тое, што ў нас паказалі яшчэ, завязвалі гэты галаўны ўбор зверху на касу. Вось так вот. І хвосцікі заставаліся ззаду, або можна было перакінуць наперад. Так вот. Вось так. Касу плялі і проста, і ў каласок, як цяпер плятуць. Это ўжо як дзяўчаты кожная магла. Вот у такім стане, такім галаўным уборам дзяўчына хадзіла, ну, прыблізна там ад часу, калі пачыналі жаніхацца, да самага вяселля. А вот ужо калі на вяселле, то быў пасля таго, як здымалі вянок, дзяўчыну перапляталі ў дзве касы. Або разбіралі валасы і стваралі такую жаночую галаўны убор. Ну вот у нас у вёсцы Яменск, можна мы расплецём касу. І Салігорскі раён ёсць звесткі ад Марыі Віннікавай, што стваралася спецыяльны і галаўны ўбор, і прычоска якраз да вяселля. Вот, глядзіце, што тут атрымалася. Вот такія распушчаныя валасы у дзяўчыны, і галава пакрываецца дзе-то тут спачатку хусткай. Казалі, што хустка павінна быць абавязкова з махрамі. У Яменску цяпер кажуць, калі проста вот так ляжыць на галаве хустка, то гэта нявеста. Гэта не пасля таго, як ужо здымуць вянок. А цяпер завязваецца на наверх, складзены ў чатыры. Дзе-то яна такая была тут у нас адна? Намітка. Вот. Яна спецыяльна складзена так, запрасована. У чатыры разы. Гэта намітка, якую потом будзе дзяўчына насіць ужо як замужам. Будзе завязваць. Вось так. Трэба роўныя хвасты зрабіць. Закрывае лоб. І дадаюцца стужкі. Дзе яны толькі былі? Дома у сваёй хаце нявеста ў вянку. Пасля як збіраюцца весці да свякрухі ў хату жаніха, перарабляюць галаўны ўбор на вось такі. Вянок застаецца ў мацеры. А вось так едзе да свякрухі. А калі ўжо падзеляць каравай там у свекрыві, то завіваюць намітку. Ужо на жаночы галаўны ўбор. Мае,
Калі дзяўчына выходзіла замуж, уже не насіла ніколі касы. Або было две касы, іх спляталі і вот так выкладалі вот вакол галавы, такім кошыкам, карзінка казалі. А ёсць больш старажытныя спосабы, калі валасы разбіраюцца, як кажуць, надвая. Я вам покажу вось так вот, да? І по-рознаму можна іх прыбраць. Або на стужку, або на тканку. Вот тканка гэта вот нешта вот такое, абшытае ў сярэдзіне лён, абшыты тканінай, і яго павінны былі адзець аж да шыі, закручваліся валасы вот такім чынам з аднаго боку і з другога і падцягваліся наверх. Ну паверце, што это балюча. Затое уже прычоска трымалася надзейна вельмі. А ёсць тканка вось такая, раз'яднаная, яна робіцца трошкі іначай. Яна валасы заўжды стваралі такі аб'ём на галаве, каб было прыгожа, каб ведаць, мне здаецца, што вот нашы жанчыны заўжды стараліся, каб прычоска выглядала чым больш вышай, галаўны ўбор і прычоска, так? Вось такім чынам. І валасы цяпер мы будзем з вамі накручваць на вот гэту тканачку. Тое, што з аднаго боку бярэцца. І ведаеце, што цікава, што жанчыны рабілі гэта самастойна, самі. Нам трэба, напэўна, нахіліць галаву трошкі ў пінес, а? Так будзе зручней. Вось так вот. Трошкі тут закрепіць чуть-чуть, каб усе валасы. І што цікава, што жанчыны, каторыя паказвалі, расказвалі, што не стараліся рабіць вельмі акуратна. Ну, не получалось яно ўсё адно. І оно потім скривається під головним убором, під чапцом. І тепер волоси пухнатые, тому що ми миємо їх шампунями. А неколі вони були такі більш тлустые, тому що мало що не було таких сродків для миття, так ще їх спеціально мазали тлущем, наприклад, гусіним. Сміялися, що навіть лебядіним. Коли його, правда, брали, це вже друге питання. Вот, один бок, тепер другий бок. Ну, я все-таки не треба поправити, я хвалююся, і поэтому зроблю би як. Могли просто скрутити волоси у куксу і зверху зложити, но в залежності від регіону. У Любанському районі так робили у містечку Любань, коли створали головний убор Любанський. А гэта з вёсак. Нужна тут патрымаць крылышка, ага. А я займусь другой стороной. А вы уявіце сабе, што жанчына рабіла это сама. Толькі на вяселлі завівалі нявесту адзін раз на жыццё. Свякруха дапамагала завіць. А потым усё жыццё жанчына сама сабе стварала галаўны ўбор і прычоску. І цяпер гэта ўсё звязваецца спачатку ззаду. Трэба, каб было роўненька. Ну і тут на просты вузлік ці на бант. І гэта аснова пад любы галаўны ўбор. Вось такая. А далей адзяваецца чапец. Вот чапцы былі розныя. Напрыклад, такі вот кругавы, вязаны як бы шыдэлкам. Вот. І трошкі другі. І былі шытыя чапцы. Гэта ўсё Любаньшчына. Вось такі. І всім вядомая такая, вельмі падобна на тыя шапачкі, якія надзяваюць дзецям. І такія былі чапцы таксама. У залежнасці ад таго, які будзе галаўны ўбор, якая будзе намітка, такі чапец і адзявалі. Вось гэты. Што цікава, што вось так жанчына магла хадзіць дома.
без ніякага галаўнога ўбора, прычоска і зверху чапец. Намітка – это такі ручніковы галаўны ўбор. Фактычна, это ручнік. Доўгі ручнік, у якога арнаментаваны канцы. Яны могуць быць вышытыя, могуць быць тканыя. А ёсць намітки ў Любанскім районе зусім, это просто чырвоныя палоскі. Гэты арнамент мог быць аднолькавы па двух канцах, а могуць быць розны. З аднаго боку адзін, з другога другі. І ў Любанскім районе вядома больш 10 спосабаў завівання намітки, менавіта завівання. І кажуць так, што пока гэта тканіна яшчэ не навіта, это наймітка. А калі ўжо на галаве, то это ўжо галаўны ўбор, які называецца намітка. І зараз спосаб з вёскі зялёнкі. Ён вельмі блізкі, вельмі падобны да старадарожскага вядомага спосаба. Яшчэ ў некаторых намітак, но ў нас, на жаль, такой няма, ёсць вышыты налобнікі. Гэта месца, дзе адзначалася, адкуль пачынаць намітку завіваць, і яно было выглядала потым з-пад галаўнога ўбора. Паэтому трэба прымерыцца, як гэта зрабіць, каб хваціла хвастоў. Приблізна вось так вот будзе, да? Вот. На пачатку раскрываецца намітка поўнасцю. І завязваецца як бы як хустка на галаву. Гэты край мы перакідаем на другі бок. А гэты будзе цяпер працоўным краем. Ідзём кругом галавы пад шыю. Падымаем ззаду, закрываецца цемя. Вось тут складаецца ўжо ў 4 разы. Ствараецца форма галаўнога ўбора. Вось тут важна, каб броўкі былі відаць. Я хачу трошкі падціснуць. Ось так. І зараз яно падсоўваецца само пад сябе вот сюды. І вось так яно выглядае. Гэты спосаб вельмі класны, што тут не трэба ні адна булавка, ні шпілька. Ён сам сябе трымае. І ўжо жанчына, як хацела, сама вот тут магла падправіць, падцягнуць. І яшчэ раз трэба сказаць, што галаўны ўбор жанчына стварала сабе сама. Ніхто ёй не дапамагаў. Зараз будзе намітка з вёскі Обчын. І другі чапец. У адной і той же жанчыны магло быць некалькі чапцоў розных. Ну, як і цяпер дзяўчаты моднічаюць. Такі раўні даней было. Вот гэтыя нітачкі тут трэба, каб зажаць яго, каб ён сядзеў хораша на галаве. Напрыклад, вот так маглі хадзіць па дому. Або накінуць хюстачку просто. І такім чынам быць з прыбранымі валасамі. Вот. Намітки маглі быць па-розному запрасаваны ў 2 або ў 4 разы. Вось для Вобчына яна запрасаваная ў 4 разы. І тут адзін хвост робіцца карацейшы, другі даўжэйшы. Вот. Хвасты намітки. Але павінна хваціць. Спачатку раскрываем на 2 разы. Вот так вот. Закрываецца лоб.
і ззаді яны скрыжоўваюцца. Вот, гэты складзены ў 4 разы край. Паходзіць пад барадой. І вось так. Перакідаецца праз галаву. А гэтым будзем ствараць форму. Вось так ідзе ён па галаве. Лбу. Яшчэ раз. І цяпер ззаду. Ён пад сябе прасунуты сам пад сябе. Яго цяпер трэба, каб закрыць вось тут усе дэталі у сярэдзіне. Вось так вот закідае, запхаецца вот сюда пад гэтыя ўсе краі. Будзе выглядаць як шапка, і ніхто не здагадаецца, дзе другі конь, хвост. А ён просто тут пад абручкам гэтым. Ну ўсё. Па-мойму, добра. Зараз будзе спосаб завівання з вёскі Шыпілавічы. Яны даволі блізкі, таму што адзін рэгіён вельмі падобныя, но ёсць свае дэталі, якія розняць гэтыя спосабы. Я спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Спачатку прымерым, каб нам хапіла на мітачкі. Не-а, не хваціць. Набіткі былі самыя розныя, даўжыня была нават і да 3 метраў, і да 5 метраў, казалі. Вось так вот. Ага. Чо, спачатку мы іх скрыжоўваем ззадзі хвосцікі. І вось гэты перакідаем. Ён павінен быць складзены ў 4 разы. Колькі не запрасованы, то вось так зробім. Перакінем яго. Ён тут застаецца. Другім канцом ствараем такую форму ўжо яму, да? І ідзём амаль што так жа, як у лупчыне. Вось ідзёт ён. Не так. Забываюся ўжо трошкі. Вельмі важна, каб хапала даўжыні тканіны. Каб форма атрымоўвалася галаўнога ўбора. Паджаць трошкі, падціснуць, як кажуць. Кажыце, хорошо. Сам пад сябе. Калі доўгі, то такой пятлёй. Калі кароткі хвост, то просто выцянуць можна. У Шыпілавічах была доўгая намітка. Два разы па лбу праходзіла. Першы раз у 4, а другі раз ужо ў 8 нават разоў. Вось так. Дайце глянем.
вот каб яшчэ раз тут прайці, было б яшчэ трошкі больш аб'ёму было б такая яна. А вот з гэтым хвосцікам маглі пакінуць так, як ён ёсць, вот на плячы, а маглі яго вось так вот задрапіраваць. Вось такая была прыгажуня шыпілаўская. Наміткі захоўваліся ў такіх сувойчыках, вось так скручваліся. І так і ляжалі. У залежнасці ад таго, як завівалі, маглі ў 4 складаць, у 2, або проста ў разгорнутым стане. Это ў залежнасці ад таго, як, які быў спосаб завівання, кім карысталіся. Яшчэ адзін чапец. Яго называлі чапец з рожкамі. Відаць, быў некалі другі спосаб завівання, нашэння, бо цяпер гэтыя рожкі не трэба, але чапец вот у таком выглядзе застаўся. Вось так ён завязваецца, вот такія рожкі ёсць тут. Угу. Будзе намітка, спосаб завівання з вёскі Закальное Любанскага раёна. Стужачкі тут завязваюцца зверху на ілбе. А рожкі, каб не мяшалі, туды запраўляецца раз. А некалі, відаць, тут былі валасы. Вот. А цяпер намітка. Вот яна раскрываецца полностью. Трэба зрабіць роўныя хвасты. Мне здаецца, потым так сталі насіць хусткі. А першапачаткова так насілі намітку. Чапец можа трошачкі выглядаць. Ёсць спосабы завівання, калі выглядаюць трошкі валасы. На прамы прабор разабраны, вось так, і трошачкі выглядаюць тут валасы. Такое таксама было. Ну, мабыць, это ўжо з цягам часу, калі перасталі, так сказаць, архаіка згубілася. Таму што ў самых старажытных спосабах і заўжды валасы хаваюцца поўнасцю, каб нідзе не было ні аднаго воласа не відаць. Цяпер вот гэтыя хвосцікі, канцы намітки. Цяпер гэтыя хвосцікі так падкручваюцца і выкладаюцца па галаве. Вось адзін і другі бок. Прычым адзін круціцца ўлева, другі ўправа. Па-рознаму. Ад гэтага будзе залежыць, як яны будуць выкладзеныя прыгожа ці не. Вось так раз. Цяпер ззаду іх проста завязваем на звычайны зашмарг або вузел. І вось гэтыя хвасты могуць быць ззаду, а маглі іх вось так вот падрапіраваць. Вот прыблізна ён на ўсю даўжыню, вось такі, да, яго взяць папалам, прызначыць, дзе эта частка, і вось сюды вот пад закрут адаткнуць. І з другога боку тое ж самае. Тады расхісны краючак бярэцца. Ну і прыблізна, каб былі роўныя хвасты, адзінолькавыя. Вось так. А каб было вельмі прыгожа, дзе-то тут яшчэ была такая дэталь, маглі дадаць такія прыгожыя шпількі. Яны як бы і трымаюць тканіну і ствараюць такі дэкор дадатковы. Вось так. А яшчэ ніхто не зможа дакрануцца да галавы, бо наколіц. Ну, вось так.
яшчэ адзін чапец, такі ўжо сеткавы. Вось так прыгожа. І сцягваецца просто, каб трымаўся. А намітка будзе з вёскі Сарачы. І што цікава, што гэты самы спосаб і сарачы, і пласток. Але тут ёсць маленькая дэталь, як гэта рабілася. Гэты спосаб завіты досюль ёсць у Санкт-Петербургскім музеі. У 27-м годзе туды завезлі саму намітку завітую. Так, кароткі. Заўжды трэба прымерыць, каб хапала, скажам так. Угу. Зараз хваціць. Вот, цяпер раскрываем намітку. Яна запрасаваная ў 4, а мы раскрываем яе зусім поўнасцю, каб закрыла лоб і цемя, каб не было відаць валасоў нідзе. Цяпер ззаду вяжацца просты вузел. Вот эти складки завжды заправляются туда, сами под себе, как было аккуратно. Вот, а теперь цікаво закрываем в очи. Але не назавжды. Вот так, раз. Другий конец. Ідзе вакол галавы. Цяпер гэта мы паднімем. Назад. Вось так раз. Гэты хвосцік будзе ствараць галаўны ўбор. Вот так цікава, што ён незвычайна выглядае. Тепер гэты край вось тут. Сам пад сябе. Просто працягваецца. І вот гэты застаецца тут. І нам трэба адна булаўка для таго, каб яго тут закрапіць. Вось так. Гэты хвосцік мог бы карацейшы быць. Нават вот такі. Або і зусім кароткі. Ну, гэта ўсё. У пластку намітка мала такі самы выгляд, але дадавалася хустка. Як бы хвосцік прыбраць трэба. Вось тут яго прыкалывалі булаўкай. І зверху, каб не падаў. І дадаткова падвязвалася хустачка. Заўжды чырвоная. Каб мала такі прыгожы выгляд. І вот з хусткамі такая цікавая дэталь. Яна вот так збіраецца ў гармошку. Так насілі, як кажуць, летнія жанчыны, якія ўжо маюць такі шаноўны ўзрост. Вот яна сюды падсоўваецца. З аднаго боку і з другога. Вось так. Гэтыя хвосцікі, хустачкі маглі застацца. Вось так. А можлі
іх прыгожанька сюды вот задрапіраваць. І стараліся, каб хустка была з махрамі, вось так вот, каб яна так аздабляла прыгожа. Так насілі ўжо жанчыны, якія маюць такі сталы ўзрост, бабулі. Вось. І ў мяне яшчэ ёсць адна намітка, вельмі цікавая. Тут іх дзве ў адной. Вот их как бы две, тут, я думаю, видать, вот одна скончается, другая начинается. Гэта намітка, якой завивали молодых на веселье. Завивали на невесту, а другим концом про шию привязывали жениха. Вот один раз на веселье были завиты и жанчына, и мужчина. И она вельми долгая, фактично это две намітки, якія у одной, не разрезаны. Музыка.